Еўрарадыё, злаві сваю хвалю. Вітаю, ў студыі Віталь Зэблюк, і сёння ў нас у гасцях доўгачаканы такі госць, былы футбаліст футбольнага клуба «Батэ», а цяпер спартыўны дырэктар барысаўчан Віталь Радзіонаў. Віталь, прывітанне. Добрый дзень. Скажу адразу, што Віталя мы запрашалі даўно, але за свае занятасці дайшоў ён да нас толькі сёння. За гэты час змяніліся і тэмы, на якія хацелі бы паразмаўляць. Тым не менш, тэм багата, і хацелася пачаць адразу з гарачай тэмы. Гэта матч за суперкубак, які адбыўся ў мінулую суботу. Гэта першы афіцыйны матч «Батэ», у якім вы не прымалі ўдзел у якасці футбаліста, назіралі у якасці спартыўнага дырэктара. Якія ўражанні? Ну, нам шмат чаго не ўдалося ў гэтай гульні. Вось таму такі вынік. Ну, па-першае, наверное, не атрымалася забіць тое, што мы создалі тыя моманты. Вось. Ну, але нічога страшнага не здарылася. Нам трэба гэта пераварыць і ісці павольна далей. Ну, а вось ваши ўражанні. Вы стаялі, там, я не ведаю, на трыбунах, назіралі, ногі чесались у выйсці? Не, такога не было жадання. Ось. Ну, спакойна сидзеў, глядзеў з гульнёй. І ну, ўжо не як футбаліст, таму што гатовіў сабе ўжо даўно да гэтага пераходу. То бок ужо ў галаве все склалася і такіх нотак не ўзнікае? Не. Просто мы тут з калегамі прыгадвалі матч, апошні ваш матч афіцыйны з Градзеяй, калі фактычна аналагічны сцэнарый прайграваў «Батэ», і на апошніх хвілінах, на апошніх секундах акурат вы выцягнулі перамогу ў чэмпіянаце. Вось такія аналогіі у вас не знікалі? Не, у матче на суперкубок не было такіх аналогій у мяне. Ну, а тая гульня ў Градзеях, гэта, конечно, такія гульні, такія эпічныя канцоўкі турніру, у нашым выпадку чэмпіянат. Но яны заўсёды застаюцца ў гісторыі і ў памяці людзей, якія прымалі ўдзел у данной выпадку у гульне. Ну, а у мяне атрымалася яшчэ быць удзельнікам важных галоў. Ну, гэта таксама вельмі так пашанцавала, што ли, мне ў жыцці, што вось такім вось выпадкам я застаўся ў гісторыі. Ну, калі згадваць вашу спартовую кар'еру, вось бачу, прыходзяць пытанні. Дастаткова шмат, сапраўды, пытанняў пра галы рукой, і не магу не запытацца, шмат жартаў пра галы рукой, як вы да гэтага ставіцеся? З жартам? Таксама з жартам. Конечно. Яшчэ пытанне ад слухачоў. Віталь, што новага на гэтай пасадзе, на пасадзе спартовага дырэктара, вы паспелі зрабіць, і што ёсць у планах, якія пазіцыі выклікаюць перасцярогі? Ну, на сённяшні час і на сённяшні дзень прайшло вельмі мала часу, каб падводзіць нейкія вынікі маёй працы. Таму я яшчэ працягваю унікаць у суть справы маёй. Ось. І тое, што магу сказаць, яна вельмі цікавая, што патрабуе размоў з людзьмі рознымі. Ось. І гэта вельмі цікава. Тыя пытанні, якія кранаюцца мяне ўжо, гэта дзецкі футбол і пытанні селекцыі. То есть, ну, ось два накірунка такія, якія мне, ну, скажем, далі якімі займацца. Вось я у меру сваіх магчымасцяў пытаюся імі займацца. Зноў перарвуся на каментары ад нашых
слухачоў. Віталь Каляда піша: Радзівонаў прыгажун, футбаліст і спрабуе размаўляць на беларускай мове і добра спрабуе. Віталь малайчына і прыклад іншым, у тым ліку творчай інтэлігенцыі. Футбалісты здолелі размаўляць па-беларуску, а інтэлігенцыя не. І ў сувязі з гэтым не магу не запытацца на пра важную тэму, якая апошнімі днямі шырока абмяркоўваецца. Гэта стагоддзе Беларускай Народнай Рэспублікі. Віталь, ведаю, вы цікавіцеся гісторыяй. Як будзеце святкаваць, не будзеце, у якім фармаце? Ну, на сённяшні дзень у мяне ўжо такая пазіцыя склалася да святаў. Я не святкую нічога, акрамя дней народзінаў маёй сям'і, членаў маёй сям'і. Таму гэтае свята, скажем, ну, яно для мяне больш з'яўляецца як нейкай датай гістарычнай, чым нейкім такім святам, дзе я буду, скажем, рабіць нейкія дзеянні. Не, просто кажу, што вось для мяне гэта гістарычная дата, якая, напэўна, якую павінны ўсе ведаць беларусы. Зноў-такі зачапіўшыся за словы слухачоў, калі б раптам вы не пайшлі працаваць далей у БАТЭ ў якасці спартыўнага дырэктара, кім бы вы маглі стаць з улікам вашай адукацыі? Ну, напэўна, я бы на месцы не сядзеў, а нешта такое рабіў, чымсьці сабе заняць. Но казаць на сённяшні дзень, чым менавіта я бы займаўся, я не магу, таму што вось я ўжо даўно планаваў закончыць сваю ігроцкую кар'еру. І гэтае прапанаванне ролі спартовага дырэктара, яно таксама мне ўжо паступіла дастаткова даўно, і мы абмеркавалі толькі ўжо дэталі па заканчэнні прошлага сезону. Таму не было ніякіх другіх думак наконт таго, куды мне пайсці пасля прошлага сезону. А чаму не было развітальнага матчу? Ну, і я ўвогуле як-то не стаўлюся да іх спакойна. Ну, а наконт таго, будзе ли ён ці не, нічога сказаць не магу, таму што я чуў, што нейкае пытанне, гэтае пытанне як-то абмяркоўваецца у нас у офісе. Ну, як будзе, паглядзім. Мне здаецца, што гэта пытанне бліжэйшых месяцаў, яно павінна вырашыцца. Будзе ён ці не. Ну, а ўвогуле, вы форму працягваеце падтрымліваць? Ходзіце на трэніроўкі? Можа быць, з дублем ці з асноўным складам час ад часу? Да, конечно, я працягваю быць спартовым чалавекам, але гэта не футбол, гэта другое. Ну, калі не сакрэт, што гэта? Ну, гэта басейн і, назовём гэта так, трэнажорны зал. Ось, хожу і падтрымліваю сабе ў форме. А чаму не футбол? Вось шмат хто з былых футбалістаў гуляе ў аматарскіх лігах. Можа быць, там калі-небудзь і вас сустрэне? Ну, у гэты час я проста адпачываю ад гульні, таму што шмат чаго перажыў з футболам, і есть такое просто жаданне адпачнуць ад гульні. Вы перажылі змену некалькіх трэнераў у БАТЭ. На ваш погляд, якая змена была найбольш адчувальнай? Ну, мне здаецца, што вось тая змена, якая сёлета здарылася, яна самая адчувальная, таму што прыйшоў новы чалавек, які не працаваў дагэтуль у сістэме, у структуры БАТЭ. І гэта будзе
мне здаецца, на пользу і трэнеру, і футбольному клубу. Я у гэта веру і з надзеяй жыву, што ўсё атрымаецца добра у нас. Ну вось Вадзім Красноўскі піша: Віталій, як вам Дулуп, якія канкрэтныя змены ён прынёс у БАТЭ? Ну, яшчэ паўтаруся, мала часу прайшло, каб ставіць нейкія адзнакі вынікаў нейкіх. Таму, ну, мне здаецца, што больш стала праводзіцца тэорыі на занятках, таму што новыя патрабаванні у настаўніка і ну, іх трэба неяк давесці да гульцоў. Таму вось гэтыя час, скажем так, больше патрабуецца на гэтыя тэарэтычныя заняткі. Вось з пярэднімі трэнерамі гэтага, можа, так не патрабавалася, таму што, як мне здавалася, патрабаванні яны больш-менш былі зразумелыя. Да, зразумелыя і не так адрозніваліся, як у гэты час. То бок мы можам сказаць, што в прынцыпе трэніровачны працэс істотна памяняўся. Ну, мне здаецца так. Аб гэтым, канешне, больш дакладна адкажуць гульцы. Вось, ну, то, што я бачыў, то мне здаецца, змяненні ёсць такія дастаткова сур'ёзныя. Я аднойчы назіраў за трэніроўкай Крумкачоў, калі Олег Дулуп быў там. Сам выпадкова апынуўся на суседнім полі і быў здзіўлены, ўражаны, што пасля фізічных практыкаванняў проста на поле вынеслі трыбуну, і Олег Анатольевич пачаў з яе вяшчаць тэарэтычную частку. Это было так незвычайна, пасярод поля стаіць трыбуна, і Олег расказвае тэорыю. У БАТЭ такое нешта адбываецца таксама? Ну, можа, на той час у Крумкачах не было магчымасці праводзіць тэорыю у нейкім памяшканні. Ну, мне здаецца, што зараз у БАТЭ ёсць гэтыя магчымасці і больш зручней праводзіць тэорыю якраз такі у нейкіх у памяшканні, у прэс-цэнтры нейкім. Ну, там зручней просто-напросто. Ну, вось новы чэмпіянат, згадалі мы пра Крумкачоў, новы чэмпіянат яшчэ не пачаўся, але скандал ужо ёсць, і ў чарговы раз скандал вакол Крумкачоў. Як вы ставіцеся да гэтай сітуацыі? Як вы лічыце, ці павінен клуб заставацца ў вышэйшай лізе? Менавіта клуб, які па спартовым прынцыпе заслужыў гэтае права. Ці ўсё ж бюрократычныя рэчы, не свой час здалі, не поўны пакет, яны таксама важныя, і без іх нельга дапускаць клуб? Ну, я проста з усёй гэтай сітуацыі разумею тое, што мы з вамі нічога не разумеем, там і шмат якой інфармацыі не валодаем. Вось. Ну, а маё стаўленне да гэтага, што калі у Крумкачоў будзе нейкія гранты фінансавыя за тое, што яны змогуць, ну, акрамя таго, што правесці сезон будучы, дык яшчэ і закрыць тыя хвасты, якія ў них ёсць. Дык вось я за тое, што, канешне, яны заставаліся ў лізе, але для гэтага патрэбныя гранты, на мой такі погляд. І калі яны будуць, то я не бачу ніякіх бар'еру для таго, каб федэрацыя давала адказ на тое, што яны удзельнічалі ў гэтым сезоне. Ну, вось, дарэчы, зноў гэтая сітуацыя выклікае размовы пра колькасць каманд у вышэйшай лізе. Вы пагулялі таксама пры розных сістэмах чэмпіянату Беларусі. На ваш погляд, якая схема была больш цікавай, больш для вас, як для футбаліста, і, можа быць, для гледачоў? Мне, як для футбаліста, больш цікавая была
сістэма з 12 камандамі, но я падкрэсліваю, як для футбаліста. То есть гэта было больш такіх гульняў цяжкіх і у якіх накал быў дастаткова такі высокі. Вось. Но зараз не валодае інфармацыяй наконт таго, як у нас распределяются грошы на... Мы яшчэ паразмаўляем пра гэта, прашу прабачэння. Мы перарвемся на невялічкую паузу на выпуск навінаў і адразу пасля гэтага вернемся да студыі і абмяркуем все пытанні. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Добрый день. При микрофоне Лиза Кучаравая. Запрашаю на короткі інфармацыйны выпуск навінаў. Уле Эйнару Бёрндаліну маглі дазволіць выступіць за Беларусь на Алімпіядзе, але ён адмовіўся. Знакаміты нарвежскі біятланіст лічыць, што прыняў правільнае рашэнне, паведаміў ён журналістам. Як вядома, 44-гадовы спартсмен не быў уключаны ў склад алімпійскай зборнай Нарвегіі, паколькі паказаў невысокія вынікі на этапах Кубку свету. У Пхёнчхан ён паехаў разам з беларускай зборнай дапамагаць сваёй жонцы Дар'і Домрачавай. Цяпер жа высвятляецца, што Міжнародны алімпійскі камітэт і Міжнародны саюз біятланістаў маглі адмяніць каранцін для нарвежца пры яго пераходзе ў беларускую зборную. Але Бёрндалін сказаў журналістам, што яму, як нарвежцу, было б складана выйсці на стадыён у беларускай форме. Дэкрэтны адпачынак для мужчын у Беларусі будзе абавязковым. Адпаведныя нормы ўнесены ў праект закона аб унясенні змянення ў працоўны кодэкс Рэспублікі Беларусь. Плануецца, што адпачынак можна будзе аформіць на тэрмін да 14 дзён у першыя 6 месяцаў пасля нараджэння дзіцяці. Праўда, заробак на час адпачынку захоўвацца не будзе. З-за рэзкага пахаладання на пятніцу 16 сакавіка сіноптыкі аб'явілі ў Беларусі аранжавы ўзровень небяспекі. У нашу краіну прыйдзе халоднае арктычнае паветра. Уначы будзе ад -2 да -8 градусаў. Заўтра амаль па ўсёй краіне магчымы дождж і мокры снег. У дзённыя гадзіны ад +1 да +7, на Брэшчыне 8-13 градусаў са знакам плюс. Заставайцеся разам з Еўрарадыё і чытайце больш інфармацыі на euraradыё.fm. Прагні прыгодаў. Еўрарадыё. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Па-ранейшаму у нас у гасцях Віталій Радзівонаў, спартыўны дырэктар футбольнага клуба «Батый» і былы футбаліст, нападаючы гэтага ж клуба. Спыніліся на тым, колькі каманд павінна было быць у чэмпіянаце Беларусі. На сённяшні дзень гэта 16. Віталій кажа, што самы прымальны, аптымальны варыянт гэта 12. Ну, не зусім так. Я казаў, што калі быў гульцом, то мне больш цікава было гуляць з фарматам 12 каманд у лізе, таму што больш было цікавых гульняў. І мне здавалася, што больш такая была жорсткая, што ли, канкурэнцыя. Вось. Ну, а зараз, не ведаючы некаторыя інфармацыі наконт таго, як у нас грошы ў бюджэце распределяюцца, то гэты інфармацыі не валодае, і я спадзяюся, што я хутка даведаюся, то буду разумець ўсё ж такі, чаму 16 каманд. Многія стаяць за тое, што па лізе было 16 каманд. Вось, гэта, мне здаецца, пытанне некаторага часу, і я дайду да таго, чаму ж все-таки так. Калі закранулі вашу гульнявую кар'еру, чуў такія выказванні ад розных футбалістаў, якія казалі, што Віталь Радзівонаў гэта два розныя чалавекі ў жыцці і на поле. У жыцці інтэлігент, а на поле проста звер страшны. Так гэта ці не?
Ну, ведаеце, я размаўляю з некаторымі людзьмі, якія прымаюць удзел у гульні гэтай суддзі і другія гульцы, і ну, і не ўсе такога меркавання, што я вось на поле звер такі ўжо не страшны і ужасны. Вось, ну, гэта, мне здаецца, пытанне некаторай сітуацыі ці абстаноўцы, ну, канкрэтнага моманту. Таму так уже казаць канкрэтна, што я вось на поле і ператвараюся у звера некаторага, ну, я бы пра сабе, па крайней мере, не стаў. Здаецца, вы ўжо казалі пра гэта, але людзі пытаюцца, самы лепшы партнёр, з якім даводзілася разам гуляць. Калі не памыляюсь, вы казалі пра блізнюка. Да, ну, гэта я толькі паўтаруся, што вось з Генай у нас проста атрымлівалася час ад часу такое, што немагчыма гэта неяк патлумачыць. Таму ось я яго заўсёды так падкрэсліваю, што ось мне з ім было больш за ўсё утульней, так сказаць, на поле. А па-за полем? Партнёры на поле, а па-за полем сустракаліся таксама з блізнюком? Ці сяброўства на поле адно, па-за полем гэта ўжо іншае? Да, па-за полем у нас такога кантакту не было. Ну, гэта, мне здаецца, і нармальным, таму што не заўсёды партнёры у камандзе становяцца сябрамі ці, ну, нават прыяцелямі, так, па-за межамі поля. Пішуць людзі: Віталію рэспект за тое, што стараецца размаўляць на беларускай мове, здароўя яму і блізкім. Дзякуй. А я запытаюся ад іншых людзей пра батэ зноў. Вітаю, Віталь, гэта чаму ў складзе каманды столькі сербаў, дзе ж свае маладыя гульцы? Ну, мы стараемся іх выхоўваць, гульцоў маладых, але ну, на сённяшні дзень, ну, тыя задачы, якія стаяць перад клубам, ну, на жаль, не заставляць нічога іншага, як шукаць падпіткі нейкай на старане. І ў данным выпадку гэта Сербія. Ось. Ну а чаму сербы? Таму што мы ўжо працавалі з людзьмі, так сказаць, з гэтай краіны. Ось. І тыя людзі, якія к нам прыходзілі адтуль, яны добра адаптыраваліся і ну, пераходзілі ў больш моцныя клубы. Мне здаецца, усе былі задаволены такімі крокамі. То бок тут два зайцы, да, і так. Узмацніць клуб і пасля фінансавыя выгоды. Так. Ось. Ну, а тыя гульцы, якія сёння прыйшлі, мне здаецца, што яны здольны на тое, каб дапамагчы клубу вырашыць тыя задачы, якія стаяць перад ім у гэтым сезоне. А якія задачы ў гэтым сезоне? Ну, яны унутры краіны, як заўсёды, максімальныя. Іх нават, мне здаецца, не трэба нагадваць. Вось. А што касаецца, што тычыцца Еўракубкаў, то тут таксама мы жадаем, канешне, па максімуму у гэтым сезоне прайсці у кваліфікацыі і ну, марым аб тым, як апынуцца ў групе. Ну, дарэчы, сёлета, для тых, хто не ведае, змяніліся правілы, і трапіць у групу будзе вельмі складана.
Ну, не так уже, чтобы вельмі, але складаней, чым у прошлых сезонах. Ну вось тыя сербы, пра якіх ідзе гаворка, апошні гэта Філіпавіч, Васильевич, вы ўжо прымалі ўдзел у перамовах па іх прыходзе як спартыўны дырэктар? Толькі з Філіпавічам. Я размаўляў і з агентам з яго, і ну, з ім не, таму што ён не валодае рускай мовай, так, ну, а вырашылі, каб больш дакладней шла камунікацыя, праз агента гэта ўсё весці. Зразумела. Пётр Ясны піша: у Беларусі ўсё складаней знаходзіць таленты. Як вы адносіцеся да прыкладу данецкага шахцёра? На гульцах з Паўднёвай Амерыкі магчыма зарабляць, ды і зборнай нехта з іх можа дапамагчы. Як вы лічыце? Ну, добры прыклад, што тут казаць, але трэба, конечно, суаднасіць бюджэты шахцёра данецкага і БАТЭ, таму ну, не ўсе тыя магчымасці, якія ёсць у Данецке, могуць быць у нас. Таму ну, мы пытаемся шукаць варыянты найбольш што ли падыходзячыя да нас. Таксама пытанне ад слухачоў, гледачоў. 3 рэчы, якія вы б змянілі ў БАТЭ, калі б былі генеральным дырэктарам? Ну, на сённяшні час я вось хочу сказаць, што футбольны клуб БАТЭ знаходіцца на вышыні у нашым футболе, потому что ёсць клас і ў асноўнай камандзе, і ў офісе. Таму пачаўшы працаваць вось у офісе, я разумею, што тут працуюць прафесіяналы, і ну, на сённяшні дзень я не ведаю, што тут можна памяняць, таму што ўсё робіцца для таго, каб мы вырашалі тыя задачы і дасягалі тых мэтаў, якія перад намі стаяць. Які замежны клуб вам цяпер падабаецца больш за ўсё? Няма такіх клубаў. Той час, калі я за кагосьці заўзеў ці глядзеў ось так уважліва, той час прайшоў, ось, а зараз просто стаў дарослым уже. Таму ну, няма такіх клубаў. Сёння 2 матчы Лігі чэмпіёнаў. Які будзеце з 2 глядзець? Першы. Ну, не ведаю, тут яшчэ трэба неяк суаднесці са сваім графікам, таму што я баюся, што ў мяне не атрымаецца нават у пэўны час прыехаць дадому, каб глядзець футбол. А вось таксама людзі пыталіся пра ваш дзень. Вот сённяшні дзень можаце распавесці, як ён пачаўся да таго моманту, як вы апынуліся тут? Як ён выглядаў? Так, ну, прачнуўся, так, схадзіў у басейн, паехаў у офіс, потом паабедаў, паехаў на сустрэчу з трэнерамі дубля, пасля ось до вас прыехаў. Ну і пасля нас паедзеце таксама па справах? Так, ёсць сустрэча яшчэ адна з агентамі. Пасля трэба мне заехаць у офіс, парабіць некаторыя там справы. У 8 гадзін у мяне заняткі па ангельскай, і ў 10 гадзін я еду ў аэропорт сустракаць там гасцей нашых. Дарэчы, пра англійскую мову. Як у вас з ёй? Вы ўжо даволі даўно вучыце?
Ну, як даўно, другі год вось пачаўся толькі, як я яго вывучаю. Ну, ёсць некаторы прагрэс, канешне, але ён не такі вялікі, як мне жадалася. Ну, мне здаецца, што калі я апынуся ў незнаёмай краіне і у незнаёмай абстаноўцы, я змагу неяк паразмаўляць і спытаць у нейкіх прахожых, што как мне попасть кудысьці, в библиотеку, как пройти в библиотеку. На стадион. Где у вас тут кампнул? Ну, это с фильма. Я гляду. Паколькі у вас такі шчыльны графік, а ваша пасада, гэта спартовы дырэктар, ствараецца адчуванне, што не ўсе пазіцыі ў БАТ яшчэ закрыты і, верагодна, ідзе пошук, ён працягваецца. Што ў вас, якія пазіцыі асабліва выклікаюць перасцярогі і штосьці пачуем мы пра нейкія гучныя трансферы ў бліжэйшым часе? Ну, тут такі момант, што працэс селекцыі ён ніколі не спыняецца і заўсёды можна пачуць нейкія навіны і стана любога клуба, не толькі БАТ. Ось, но на сённяшні дзень, мне здаецца, у нас абойма дастаткова такая моцная і здольная вырашаць тыя задачы, якія стаяць перад клубам. Тут вот не пра БАТ пытанне, пра іншы клуб беларускі і не пра Крумкашоў. Слава Шыманович пытаецца: спытайце, калі ласка, як Віталь ацэньвае шансы жодзінскага Тарпеда? Вы гулялі ў жодзінскім Тарпеда. Таксама узмацняецца клуб вельмі моцна. Да, мне здаецца, што гэта будзе адна з тых сіл у гэтым сезоне, якая будзе прэтэндаваць на медалі. Вадзім Красноўскі піша: Віталь, які ваш топ-5 самых перспектыўных футбалістаў у Беларусі? Не ведаю, ці складалі вы такі топ-5? Перспектыўных? Ну... Ой, не складаў я такі спіс, але можна, конечно, назваць просто узрост трэба, конечно, удакладніць, што у нас зараз лічыцца перспектывай. Ось, ну, давайте, я не гатовы адказваць на гэта пытанне на сённяшні час, таму мы яго, выбачайце, не адкажу на яго. Ну так, пасля хтосьці пакрыўдзіцца, хтосьці не пакрыўдзіцца, хтосьці скажа: ага, назваў, значыць, у БАТ хочу паклікаць. Многія лічаць, што беларускім футбалістам цяжка гуляць за мяжой, бо ёсць праблемы з замежнымі мовамі. Вось мы кранулі тэму англійскай мовы. Ну, я чуў ад трэнераў, што не толькі з мовай праблемы ўвогуле з адукацыяй. Вы назіраеце такую праблему, ці яна на сённяшні дзень не так востра стаіць? Ну, мне здаецца, што гэта ўжо пытанне не толькі адукацыі, але ўвогуле жаданне канкрэтнага чалавека, што ён увогуле ў жыцці, на што нацэлен. Ось. І калі у яго ёсць мэта, то ён да яе будзе ісці і рабіць усё тое, што для гэтага патрабуецца. Ну, а мова ці адукацыя гэта проста тое ж жаданне ісці да сваёй мэты. Ну, на жаль, не ўсіх яно ёсць, гэтае самае жаданне прыйсці да сваёй мэты, дакрануцца да яе і напрыканцы узрадавацца. Ну вось Віталь ставіў сабе за мэту пачаць размаўляць па-беларуску, і, як бачым, гэтай мэты даволі паспяхова дабіваецца. Вы казалі, што дома з дачкой размаўляеце па-беларуску. Ёсць яшчэ да чаго мне ісці і палепшаць як. Але, ну, так мы пытаемся размаўляць, і, ну, для яе больш
больш гэта полезней, таму што яна навучаецца ў школе і патрабуюцца гэтыя веды. Літаральна паўхвілінкі ў нас засталося. Заўтра гульня з Іслаччу, кубкавая гульня. Які настрой у каманды? Баявы, як і павінен быць у гэты час. То есть, і я лічу, што ўсё ў нас атрымаецца заўтра. Дзякуй. Нагадаю, што ў нас у эфіры сёння быў спартыўны дырэктар футбольнага клуба «Батэ», у мінулым нападаючы гэтага ж клуба Віталь Радзівонаў. Неўзабаве будзе тэкставая версія гэтай размовы, а я развітваюся. Да пабачэння, Віталь. Да пабачэння. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.